Прывітанне, сябры! Гэта добры канал, праект «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Сёння нам пашанцавала з надвор'ем. Як мінімум, снегу ды маразоў не назіраецца, нармальная сонечная беларуская вясна. І гэта выдатная нагода, каб працягнуць пошук самых цікавых гістарычных помнікаў мінскага наваколля. І з гэтай мэтай мы сёння завіталі ў старажытны беларускі горад Радашковічы. У нашыя дні дабрацца да Радашковічаў не складае аніякай праблемы. Практычна кожную гадзіну з мінскага аўтавакзала ходзяць маршруткі, таму 40-50 хвілін і вы ў горадзе. Можна, канешне, паспрабаваць дабрацца і электрацягніком, але я б не рэкамендаваў. Так здарылася, што чыгуначны прыпынак Радашковічы знаходзіцца ажно ў 9 кіламетрах ад самога горада. Канешне, і адтуль можна сюды даехаць, але яно вам трэба. Увогуле, сёння Радашковічы цяжкавата назваць мегаполісам. Яго насельніцтва крыху меншае за 6 000 чалавек. Між тым, гэты горад мае вельмі вялікую і слаўную гісторыю, і яе будзе цяжкавата змясціць у межы аднаго відэа. Таму не буду наступаць на горла уласнай песні і умоўна падзялю нашу вандроўку па Радашковічах на дзве часткі. Сёння мы звернемся да старажытнай гісторыі горада. Пабачым месца, адкуль яна пачыналася, прыгадаем шведскі след у яго мінуўшчыне, а таксама колішніх уладальнікаў Радашковічаў і легенды з імі звязаныя. Ну а ў другой частцы аповеду паразмаўляем пра больш познюю гісторыю Радашковічаў. Вось адсюль Радашковічы і пачыналіся. Мы знаходзімся на самай высокай кропцы наваколля старадаўнім гарадзішчы Шведская гара, якое знаходзіцца на беразе невялічкай рачонкі Гуйка, якая тут непадалёку упадае ў вязанку. Менавіта тут праходзіць водападзел Балтыйскага і Чорнага мораў. Таму не дзіўна, што з даўніх часоў гэтае месца не абміналі сваёй увагай купецкія караваны. Так што не дзіўна, што ўжо ў 5 стагоддзі, а можа нават і крыху раней, тут пачалі сяліцца людзі. Вось толькі да шведаў яны не мелі анічога агульнага. Гэта былі плямёны бантаў, і адносіліся яны да археалагічнай культуры штрыхаванай керамікі. Яны верылі ў сонца ды сілы прыроды, а таксама асабліва шанавалі цара звяроў мядзведзя. Пазней сюды прыйшлі славянскія плямёны, якія асіміліравалі бантаў, але разам з тым перанялі некаторыя элементы іх культуры і мовы. Паводле адной з найбольш папулярных навуковых гіпотэз, менавіта гэтае спалучэнне і стала асновай, з якой у будучыні паўстаў беларускі народ і беларуская культура. Але вернемся да шведаў. Зараз за мою спіною Шведская гара, якая зараз уяўляе сабою закінутыя яўрэйскія могілкі. Увогуле, калі ўзяць усю гісторыю беларускіх земляў, то прынята лічыць, што шведскія курганы ды французскія магілы, якіх у нас так багата, часцей за ўсё звязаныя з добрай фантазіяй мясцовых жыхароў і аніякага дачынення да рэчаіснасці не маюць. Але вось у выпадку Радашковічаў якраз такі шведскі перыяд у гісторыі горада быў. Гэта было на пачатку 18 стагоддзя. У той час землі Рэчы Паспалітай сталі арэнай крывавай паўночнай вайны, у якой Швецыя, якой кіраваў малады і амбіцыёзны кароль Карл XII, ваявала супраць Расіі, Даніі, Саксоніі, ды і уласна Рэчы Паспалітай за кантроль над Балтыйскім узбярэжжам. Нягледзячы на ўнушальны склад кааліцыі дзяржаваў, доўгі час Карлу XII спадарожнічаў поспех. І таму у перыяд з 18 сакавіка па 6 чэрвеня 1708 года ён размясціў штаб-кватэру сваіх войскаў якраз такі ў Радашковічах. Менавіта ў гэтым беларускім горадзе Карл XII прымаў свайго кандыдата на трон Рэчы Паспалітай Станіслава Ляшчынскага ды іншых саюзнікаў шэрагу уплывовых магнацкіх радоў. Вось толькі шведскаму каралю гэта не надта дапамагло. Наперадзе яго чакала фіяска ў бітве пад Палтавай, асманскі палон і, як вынік, смерць ад шальной кулі пры аблозе дацкай крэпасці Фрэдрыхсхальд.
Але так ці інакш, след Карла XII у гісторыі Радашковічаў застаўся. Калі звярнуцца да больш ранняга перыяду ў гісторыі гораду, то ўпершыню Радашковічы з'яўляюцца на старонках афіцыйных дакументаў у 1447 годзе. І з'яўленне гэтае звязанае з асобай віленскага кашталяна Пятра Гедэгольдавіча, які супольна са сваёй жонкай заснаваў тут касцёл Святой Тройцы. Касцёл гэты, уласна, дагэтуль знаходзіцца на тым жа самым месцы. Вось толькі за маю спіною ягоная версія сярэдзіны 19 стагоддзя, таму што папярэднія былі драўляныя і не дайшлі да нашых часоў. Ну а напрыканцы 15 стагоддзя Радашковічы з лёгкай рукі вялікага князя літоўскага Казіміра адышлі ва ўладанне да траюраднага брата маскоўскага князя Івана III, яго ваяводы і давернай асобы князя Васіля Вярэйскага, таксама вядомага пад мянушкай Удалы, і якому давялося прымаць падданства ВКМ пры абставінах, якія асабіста мне да болю нагадалі класічны сюжэт Александра Дюма. Вось толькі калі каралеву Ганну Аўстрыйскую ад сямейнага скандала уратавалі верныя мушкецёры, то ў князя Васіля у патрэбны момант падобных людзей так і не знайшлося. Дык вось, калі ў Александра Дюма ўсё пачыналася з падвесак каралевы, то ў князя Вярэйскага з караляў Соф'і з візантыйскага рода Палеалог, жонкі Івана III. Справа пачыналася з таго, што Васіль пасватаўся да яе сястры Марыі. Соф'я вельмі яго любіла і паважала, і таму была вельмі ўзрадаваная гэтаму факту. І з гэтай нагоды падарыла маладым жамчужныя каралі са скарбонкі свайго мужа Івана III. Праўда, паведаміць яму пра гэта чамусьці забылася. Іван III праз 3 гады раптоўна прыгадаў пра гэтыя каралі. Ён іх вырашыў падарыць сваёй нявестцы, якая нарадзіла яму унука. Шась у скарбонку, а караляў-то і няма. Што тут пачалося? Крыкі, гвалт, мітусня і аператыўны вышук. У выніку і выпаліла ўся праўда пра князя Вярэйскага, Соф'ю Палеалог і яе сястру Марыю. У шаленстве Іван загадаў Вярэйскага з жонкай скапіць і кінуць у вязніцу, а каралі адабраць. Але князь Васіль апярэдзіў свайго траюраднага брата. Ён своечасова зразумеў, што шчаслівае жыццё ў вялікім княстве літоўскім выглядае нашмат больш перспектыўна, чым ганебная смерць у маскоўскіх засценках. Таму ён хуценька збег праз мяжу і пайшоў у падданства да князя Казіміра, які сустрэў яго вельмі лагодна і нават ушанаваў багатымі землямі, сярод якіх былі такія гарады, як Радашковічы, Іслач, Койданава і Валожын. У 16 стагоддзі Радашковічы сталі каралеўскім маёнткам. З 1539 года тут пачалі праводзіць буйны штогадовы траецкі кірмаш. У 1549 годзе горад атрымаў магдебургскае права. Ну і неяк гораду з магдебургскім правам ды без замка было не салідна. Таму неўзабаве на рацэ Вязанка зрабілі ставы, імправізаваны востраў, а на ім пабудавалі замак у форме карабля. Ну а на гэтым месцы пакуль што спынім першую частку нашага падарожжа па Радашковічах. Ну але неўзабаве чакайце яго працяг. У другой частцы вы даведаецеся пра незвычайную гісторыю каплічкі на старых мясцовых могілках, пра тое, якім чынам з Радашковічамі звязаны беларускі пясняр Янка Купала, ну а таксама пра іншых славутых для беларускай культуры асобаў, у біяграфіі якіх гэты горад займае далёка не апошняе месца. Ну а пакуль я з вами развітваюся і нагадваю, што калі вам спадабалася гэтае відэа, то не забывайцеся паставіць лайк ды падпісацца на наш канал. Ну а калі раптам яшчэ пару словаў у каментах для мяне напішаце, зусім прыемна будзе. Сёння разам з вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Да наступных сустрэчаў!